Прывітанне, сябры, працягваем жывы эфір Белсату і зараз аналітычная праграма «Размова». З вамі вядучы Віталь Цыганкоў. Паспрабуем згадаць і прааналізаваць асноўныя палітычныя падзеі і вынікі 2021. Якія працэсы і тэндэнцыі, пачатыя сёлета, працягнуцца ў наступных гадах, як яны будуць развівацца? Што будзе з уладаю, з рэпрэсіямі, з грамадзянскай супольнасцю, з беларускай незалежнасці? Шукаем адказы разам з сённяшнім госцем размовы. У варшавскай студыі Белсату доктар палітычных навук Павел Усаў. Добрый вечар. Добрый вечар. Дзякуй, што далучыліся. І тут, магчыма, варта все-таки згадаць, што ў канцы мінулага году многія эксперты, не проста шараговыя грамадзяне, актывісты, але і эксперты давалі розным сайтам свае прагнозы, і ў значнай ступені яны не спраўдзіліся. В значнай ступені яны былі дастаткова аптымістычныя і наконт змены ўлады, і наконт працягу масавых пратэстаў, і наконт іншага. Чаму, па-вашаму, той аптымізм, які быў год назад, все-таки не спраўдзіўся? Можа быць, людзі недастаткова ацэньвалі, скажем, магутнасць гэтай улады, яе сілавую зацыкленасць, ці што-небудзь іншае? Тут сукупнасць аспектаў. Перш за ўсё, збольшага аналітыкі, эксперты ўсё ж такі ішлі за грамадскай думкай, за грамадскай апініяй, якая была натхнёна ў той час, яшчэ напрыканцы года, якая чакала зменаў. І калі нешта каментаваць ці казаць насуперак агульнай думкі, то гэта сустракалася з такой даволі моцнай крытыкай з боку менавіта беларускай супольнасці. Таму каментатары, публіцысты намагаліся, адчуваючы запатрабаванне грамадства на аптымізм, намагаліся ўсё ж такі канструаваць і натхняць грамадства на далейшыя нейкія дзеянні і падмацоўваць гэты аптымізм. Я думаю, што гэта больш такі быў псіхалагічны фактар. Ну а што тычыцца сістэмы ці палітычных працэсаў, то, безумоўна, да канца ўсё ж такі і новая хваля палітыкаў і грамадскіх актывістаў не разумелі, чым ёсць рэжым Лукашенка для іх. Рэчаіснасць прыадчынілася, нават можна так сказаць, толькі ў 2020 годзе з часам гэтага хвалі пратэстаў, і быў спадзеў на тое, што сітуацыя можа карэнным вобразам змяніцца, але да канца не было разумення ані псіхалогіі Лукашенка, ані таго, як функцыянуюць гэтыя аўтарытарныя рэжымы. Ну і трэці фактар, на маю думку, такі падманлівы, маніпулятыўны, быў даволі вялікі спадзеў на Расію. Увесь час казалася, і нават у беларускай палітычнай думцы гэта было вельмі моцна прысутны матыў, што вось-вось пытанне Лукашенка вырашана, Путін намагаецца навязаць нейкі сцэнар транзіта. Так. І што трэба толькі пачакаць, што вось летам Лукашенка на пачатку казалася пра снежань, потым пра Новы год, потым пра студзень, а потым ужо, мы памятаем, Венедыктаў казаў, што ўжо ў траўні 21 году Лукашенка адпусціць бабарыка і пачнецца нейкая трансфармацыя. Вось гэтая маніпуляцыя, гульня Масквы, яна, на жаль, згуляла з беларусамі вельмі кепскі жарт. Яна пераарыентавала ўвагу, яна пераарыентавала сілы. Вось гэты спадзеў не на ўнутраныя фактары, не на ўнутраную волю палітычную, а на знешнюю. Ён быў падманлівы і фактычна спаралізаваў працэс змены ўлады. Так што можна назваць 21 год годам пазбаўлення ад ілюзій у пэўным сэнсе, але наколькі гэта дапаможа? Многія кажуць, трэба быць рэалістамі, пазбаўляцца ілюзіяў. Напрыклад, гэта адбылося, але значнай часткай людзей, я думаю. Але чым гэта дапаможа у далейшай барацьбе і ў далейшым прасоўванні той будучыні, якую мы хочам? На жаль, канешне, вось гэтае ацвярозванне, яно хутчэй гуляе негатыўную ролю ў працэсах рэвалюцыйных. Якраз такі рэвалюцыі заўсёды
рабілі тыя, хто вераць у перамогу, якія не ведаюць, тыя людзі, якія не маюць негатыўнага досведу, вопыту, якія не абцяжараныя вось гэтым мінулым, яны вераць у тое, што рэжым хісткі, і вось ён падзе. Так, гэта гуляе важную псіхалагічную ролю, важны фактар менавіта ў першыя дні пратэстаў. Калі адбываецца глыбокае разуменне таго, што рэжым вытрывае, што рэжым моцны, што ён вось падаўляе ўсіх і ўся пры дапамозе тэрора, то вось гэтае разуменне гуляе стрымліваючую ролю. Ён становіцца вось гэтае веданне параліжуе дзейнасць, бо і так нічога не атрымаецца, бо рэжым моцны, ён усіх падавіць. То бок тут ёсць і пазітыўны і негатыўны момант. Пазітыўны момант у разуменні таго, што ёсць рэжым і разуменне таго, што трэба рыхтавацца да больш працяглага працэсу супрацьстаяння, да сістэмнага супрацьстаяння, ён павінен быў бы прывесці да фарміравання таго, што я называю антысістэмы. То бок кансалідацыі, мабілізацыі ўсіх палітычных рэсурсаў, усяго актыву і стварэння антысістэмы, сеткі, можна гэта назваць протадзяржавы, фарміраванне сеткі структураў, якія будуць з'яўляцца адпаведнікамі той сістэмы, якая умоўна, той сістэмы, якая існуе ў Беларусі. Вось толькі пры кансалідацыі, пры агульным дзеянні, пры агульным разуменні таго, з чым мы маем дачыненне, як з гэтым змагацца, можна захаваць перш за ўсё рэсурсы, якія ёсць, можна захаваць людзей і можна прыгатавацца да будучых трансфармацыяў. Як вы уже сказали, пачатку размовы, рэжым праявіў сябе ў 21 годзе, многіх людзей адкрыліся вочы, але вот тое, што ён праявіўся найперш в тэроры, в рэпрэсіях. Па-вашаму, у гэтым была нейкая логіка, і яна можа прывесці да сканчэння гэтых рэпрэсіяў ці хаця бы іх абмежавання? Ці гэтая логіка будзе іх весці да працягу, узмацнення, ці, скажем так, пашырэння іх спачатку ад тых актывістаў, потым уже да людзей, якія проста нешта лайкнулі, проста нейкія напісалі слова кшталту там ідыёт альбо казёл, за это людзей сажаюць зараз? Праблема ў тым, і трэба гэта разумець, што тэрор на сённяшні момант і рэпрэсіі гэта ўжо не хаатычная рэакцыя ўладаў, як гэта было, напрыклад, у жніўні 2020 году, калі вось гэтыя забойствы, збіцці, гэта была такая хаатычная рэакцыя, псіхоз улады. Зараз гэта ўжо прадуманая сістэмная палітыка, якая ўжо будуецца не толькі і выключна на загадах Лукашенка, а на той унутранай змене і трансфармацыі, якая адбылася з беларускай дзяржавай, з беларускім рэжымам. Калі да 2020 году беларускі рэжым можна было б акрэсліць як неоаўтарытарны, з даволі яскравымі прыкладамі і прыкметамі такой фасаднай дэмакратыі, выбары, грамадскія арганізацыі, нават святкаванне. Папулізму. Так. То пасля 2020 году, нават не пасля 2020 году, бо ўсё ж такі з выбараў, з жнівеньскіх выбараў да канца 2020 году адбывалася вось такая метамарфоза, а ўжо кансалідацыя і трансфармацыя цалкам адбылася ўжо ў 2021 годзе, калі паўсталі новыя інстытуты, калі былі прынятыя новыя дэкрэты, загады, як, напрыклад, паўстанне Рады бяспекі, калі сілавікі пачалі фактычна паўсюль кіраваць і пільнаваць працэсы кіравання дзяржавай. Вось у гэты ўжо 2021 годзе можна казаць пра тое, што ў Беларусі сфарміраваўся неотаталітарны рэжым, які фактычна адпавядае толькі без масавых забойстваў тым таталітарным сістэмам, якія існавалі ў 20 стагоддзі. Масавае забойства, масавае вынішчэнне, яно заменена фізычным выцісканнем з прасторы, геаграфічнай, палітычнай прасторы актыву. Пакуль што мы кажам пра
каля 20 тысячаў, трошки больш з'ехаўшых. Я думаю, што гэтая лічба будзе павялічвацца. І вось менавіта з прымусовай міграцыяй или вымушанай міграцыяй гэтая сістэма заменяе массавыя расправы. И вот свежая тема, вот этот проект Конституции, повинен неким чином закруглить, так сказать, закончить этот процесс, эту трансформацию. Інстытуцыялізаваць канстытуцыйна, бо канстытуцыя фактычна гэтай акрэсліванне рэчаіснасці палітычнай, так яно і ёсць. Адбыліся, хаця, канешне, там не прапісаны тэрор, так, гэта ўжо такія фармальныя рэчы, там хутчэй паўстае новы кшталт сістэмы, хаця змест гэтай сістэмы застаецца такі ж сам, гэта персаналісцкі рэжым, і сістэма будзе абапірацца і існаваць, пакуль існуе Лукашенко. Безумоўна, з'явіўся гэты новы інстытут «Усебеларускі народны сход», роля якога хутчэй таксама мае фасадную функцыю, бо рэальныя палітычныя рычагі, інструменты застаюцца ў руках Лукашенка. То бок гэта нічога па факце не зменіў палітычнай рэчаіснасці, тэрор, рэпрэсіі будуць працягвацца, знішчэнне ўсіх дэмакратычных умоўных, нават такіх замкнёных структур дэмакратычных будзе працягвацца, як і па факце мы маем дачыненне з цалкавітай інфармацыйнай блакадай Беларусі і знішчэнне незалежных Просто вось цікава, сапраўды, як вы казалі, што была рэфлекторная іх рэакцыя дзеля захавання ўлады, яна была, яна працягвалася. Гэта, ну, як бы, можна сказаць, як бы это не гучала, можна зразумець. Яны хацелі, Лукашенко хацеў менавіта абараніць сваю ўладу ад любых, скажем, пасягательств. Але вось калі цяпер ужо ідзе вот такая структурная перабудова грамадства на такіх таталітарных формах, на што яны спадзяюцца, маецца на ўвазе, ладна, Еўропа, ладна, 21 стагоддзе, але нават в сэнсе некім тэхналагічным і эканамічным, няўжо яны думаюць, што такія сістэмы могуць выжываць у сучасным свеце? Ці іх это зусім не хвалюе? Праблема ўся ў тым, што па сутнасці збольшага вось гэтая постсавецкая прастора, яна становіцца неотаталітарнай. Так? Нават паглядзеўшы на Расію, якія там працэсы адбываюцца, той же Казахстан, Туркменістан, Узбекістан, то бок вось гэтая азіяцкая мадэль, яна цалкам убудавалася ў беларускую рэчаіснасць. І перш за ўсё донарам вось гэтых тэндэнцый у Беларусі з'яўляецца, безумоўна, Расія. І ўсе мы разумеем, што калі б не Расія, то Лукашенко ўжо б нават, мы не гаворым пра 20-й год, яго б ужо ў 10-м ці ў 6-м не было. І па сутнасці, як я ўжо казаў, вось мы маем дачыненне з фарміраваннем агульнай неотаталітарнай прасторы, і гэты працэс яшчэ больш інтэнсіўна адбываецца па прычыне, як мы бачым, пашыранай канфрантацыі Расіі з Захадам. Так? Гэтая канфрантацыя і падтрымка гэтай канфрантацыі можа будавацца толькі на таталітарызацыі самого грамадства ўнутры Расіі, ну і, адпаведна, Беларусь уключаецца ў гэтую прастору. Так, а што тут першасна, па-вашаму, калі казаць пра Расію? Яны спярша сталі, ну, как бы рухацца ў гэтым таталітарным накірунку, і потым стал абастрацца канфлікт з Захадам. Ці дзеля канфлікту з Захадам яны сталі змяняць сваё грамадства? Гэта паралельная тэндэнцыя. Як мы бачым, расійская імперыя, яна, ну, заўсёды такой была. Як толькі пашыраліся альбо канфрантацыя з суседзямі, перш за ўсё з Захадам, то адразу паглыбляліся таталітарныя тэндэнцыі, альбо адваротна. Як толькі можна было назіраць ці прасочваць аўтарытарныя тэндэнцыі, гэта прыводзіла да канфрантацыі на знешнепалітычнай арэне. І, ну, калі мы кажам пра сучасную Расію, то, безумоўна, першасным быў працэс зачысткі дэмакратычнай прасторы, знішчэння дэмакратычных інстытутаў у самой Расіі, знішчэння апазіцыі, а потым ужо канфрантацыя, выхад на знешняе поле, перш за ўсё Грузія, а гэтыя канфлікты яшчэ больш прыспешалі ўнутраныя змены
конфронтацыя в Украіне з Украінай, вайна з Украінай прывяла да яшчэ большых чыстак унутры расійскага грамадства, фактычна да забойства Барыса Вернемся Немцова. до нашей ситуации. В рамках апошніх полторы хвилинки у нас есть вот все-таки эта трансформация. Вы и так ее расклали по поличках, так ее проанализовали, оценили. Але давайте поспробуем самое неудачное дать, ну, коли не прогноз, то анализ. Вот як гэта державная трансформация, до чего она может привести, какие варианты развития подею тут наибольш, скажем так, відавочныя. Для такіх сістэмаў, якія ўжо перастаюць быць гнуткімі, перш за ўсё такія а-ля таталітарныя, для іх такая палітыка тэрору і пашыраных рэпрэсій, яна ўжо з'яўляецца непазбежнай. Адмовіцца ад яе гэтая сістэма не зможа, бо як толькі тэрор, рэпрэсіі, яны не вырашаюць прычыны крызісу, яны не ствараюць прастору для легітымнасці, яны не ствараюць сацыяльную базу і не прыдаюць папулярнасці для лідара, асабліва для Лукашенка, які тэрор ці вось гэтая трансфармацыя і змены ў Канстытуцыі не зробяць яго больш легітымным ці законным. То бок ужо псіхалагічна яны добра разумеюць, што ад тэрора адмовіцца яны не змогуць, бо як толькі адбудзецца змягчэнне рэпрэсіяў, увесь гэты крызіс, уся гэтая ненавісць, якая загнаная унутр грамадства, яна проста выбухнець з велізарнай сілай і знішчыць гэтую сістэму. Але з іншага боку і тэрор можа прывесці да выбуху. Гэта вельмі рэдка бывае, бо сістэма ўжо гатовая да брутальных дзеянняў на масавым узроўні. І ўжо на сённяшні момант мы бачым, Лукашенко ўжо нічога не стрымлівае ні ўнутры беларускага грамадства, ні знешнія нейкія бар'еры ці межы ўжо адсутнічаюць. Дзякуй. Са сваімі пессімістычнымі высновамі сёння ў эфіры размовы был Павел Усаў, доктар палітычных навук. З вами был Віталь Цыганкоў. Заставайцеся з Белсатам.